Отца и Сына и Духа Святого. У святым Божьем костеле ласка и супокой з усіми вами. Дорогие браты и сестры, третья неделя Адвенту – это неделя радости, неделя Гаудаты. И сегодня у нас есть несколько причин до радости. Первое, что уже и шмат часу будем радоваться и святкаваць неўзабаве гэтую урачыстасць уцеваўлення Бога. Другая нагода – это то, что мы можем разом сегодня святкаваць с ксяндзом, біскупом Юрыем, нашим земляком, его гадавіну 25-годдзя с посвящением святарских. Хочем разом молиться, хочем дякаваць Богу за все гэтыя гады, з гады служения. И так само нагода еще одна для радости для нашего костела. Это то, что сегодня ксяндз біскуп благословить нашу святыню. Гэты абрад благословлення, ён таксама азначае, што ў гэтым касцёле мы будзем маліцца разам. У гэтым касцёле мы будзем справоўваць Еўхарыстыю, мы будзем ствараць нашу парафіяльную супольнасць. Я хочу на пачатку гэтай святой імшы таксама сказаць у інтэнцыі, якіх мы будзем маліцца. Ксяндз біскуп будзе маліцца за ўсю нашу парафію, просить о Божьем благословении для всех нас. Брат Андрей Вукштан, наш кусташ, молится, дякуючи Богу за 25 год святарского служения, об необходных ласках, дарах Духа Святого и узрастании у веры, святости для ксяндза біскупа Юрия. Брат Андрей Желевич дякує Богу за дар життя, молится о Божьем благословении, потребных ласках, заступництве Маті Божої для Артеми з нагоди дня народження. Яшчэ так само ад імя нашай парафіі ваш шановны ксяндз біскуп хочуць павітаць, павіншаваць нашыя парафіяне. Паважаны ксяндз біскуп Юрый, так прыемна вітаць вас у нашай парафіі на нашай роднай Маладзечыншчыне. Многія з нас памятаюць ваши першие кроки насустрач Богу и початок вашего святарского служения. Было вельми приемно осознавать, что и на нашей малой родиме так само есть покликанье. Весь этот час мы сошли за вашим служением и вельми радовались, бачивши вашу невероятную моц и великую веру, якая адрознівае вашу особу. Як казаў папа Ян Павел II, без любові чалавецтва загіне, толькі ў ёй нашае збаўленне. Гэта добра яскрава адчувалася, калі мы слухалі вашае слова, калі бачылі вашыя ўчынкі, вы падтрымлівалі вернікаў, калі было сумна, вы абуджалі і заклікалі да святасці жыцця кожнага з нас штодня. І мінула 25 год. І ўжо перад намі не проста наш зямляк, не проста святар, а яго эксцэленцыя, паважаны ксяндз біскуп. Ну сапраўды гэта крута. Дзякуй Богу за тое, што вы ёсць. Дзякуй вам за тое, што сёння вы будзеце маліцца з намі і благаславіце нашу святыню. А ад усіх нас яшчэ раз шчыра вас віншуем. Дорогие, мне вельми приемно заўсёды прыязджаць у родны горад. Я, кажем, толькі пазаўчора, здаецца, у касцёле святого Юзефа яшчэ нацягвалі на вокны полиэтилен, каб не дуў ветер, ёлачкамі, галінкамі выкладалі падлогу, каб не было так холодна стаяць. Але пасля гэтага пазаўчора ўжо мінула 25 год, як адзін дзень. Я сапраўды рады, што мы можам разам сёння сустрэцца
і у родным горадзе, ўжо ў роднай парафіі, бо да маёй бацькоўскай хаты ад вас ну, прыкладна літаральна 3,5-4 хвіліны хадзьбы пешком. Таму я ўжо з'яўляюся парафіянінам гэтай парафіі, і мне прыемна маліцца разам, прыемна таксама удзельнічаць у гэтым асвячэнні, пасвячэнні, гэта яшчэ не кансакрацыя святыні, але пасвячэнне і прысвячэнне ў гонар святога Падре Піо, які з'яўляецца пакравіцелем ордэна капуцынаў, таксама і нашым з вамі небесным апекуном, што мы сёння з радасцю з вамі разам здзейснім. І на пачатку гэтай святой імшы папросім добрага Бога, каб ён асвяціў ваду, якою будзем акропленыя мы, а таксама сцены і алтар гэтай святыні. Божа, праз Цябе ўсялякае стварэнне дасягае святла жыцця. Ты акружаеш людзей такой любоўю, што не толькі падтрымліваеш іх паўнатой айцоўскага клопату, але міласэрна абмываеш з грахоў і няспынна вядзеш да еднасці з Хрыстом іх галавой. У сваёй міласэрнасці ты пастанавіў, што грэшнікі, якія прымаюць хрост, паміраюць з Хрыстом і ўваскрасаюць да новага жыцця, каб стаць членамі яго містычнага цела і дзецьмі вечнай узнагароды. Асвяці гэтую ваду сваім благаслаўленнем, каб акрапленне нас і сцен гэтай святыні было знакам успаміну сакраменту хросту, праз які абмытыя з граху мы сталіся ў Хрысце святыняй Твайго Духа. Учыні, каб з усімі братамі, якія будуць у гэтым касцёле здзейсняць святыя сакраменты, мы дасягнулі небеснага Єрусалема. Праз Хрыста, Пана нашага. Бог, Айцец міласэрнасці, няхай заўсёды прысутнічае ў гэтым доме малітвы, а ласка Духа Святога няхай ачысціць жывую святыню, якой мы з'яўляемся. Молімся. Божа, Ты бачыш, з якой верай народ Твой чакае свята нараджэння Пана. Дапамажы нам падрыхтаваць нашыя сэрцы, каб мы з радасцю і хваляваннем святкавалі таямніцу нашага збаўлення праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, і які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Сафонии. Радуйся, дочка Сиона. Трыумфуй, Израиль, весяліся и радуйся от усяго сердца, дочка Иерусалема. Адмяніў Пан прысуд над тобою, прогнал ворога твайго. Пан, король Израиля, посярод тебе.
ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Єрусалему: не бойся, і Сіёну, няхай жа не слабнуць руки твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй, будзе цешыцца табою ў весялосці, як у святочны дзень. Гэта Слова Божие. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янаў. Браты, радуйцеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз кажу, радуйцеся. Лагоднасць вашая няхай будзе вядомая ўсім людзям. Пан блізка, ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і мальбе з удзячнасцю адкрывайце вашыя просьбы Богу. І спакой Божы, які пераўзыходзіць усялякі розум, будзе аберагаць сэрцы вашыя і думкі вашыя у Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Alleluia.
Пан з вами. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Ян навучаў над Ярданам, пыталіся ў яго людзі: што мы павінны рабіць? Ён казаў ему адказ: хто мае 2 вопраткі, няхай аддасць таму, хто не мае. І хто мае ежу, няхай зробіць тое самае. Прыйшлі мытнікі хрысціцца і сказалі яму: «Настаўнік, што мы павінны рабіць?» Ён адказаў ім: «Не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам». Пыталіся ў яго таксама і жаўнеры, кажучы: «А мы што павінны рабіць?» Ён адказаў ім: «Нікога не крыўдзіце, не абвінавачвайце несправядліва і задавольвайцеся сваёю платаю». Калі ж народ чакаў і ўсе разважалі ў сваіх сэрцах пра Яна, ці не Хрыстус ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменьчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Лапата ягоная ў руцэ ягонай, і ён ачысціць гумно сваё і збярэ пшаніцу ў швіран свой, а мякіну спаліць агнём непагасным». Шмат чаго іншага прапаведваў ён, абвяшчаючы добрую навіну народу. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, мы уже переживаем з вами 3-ю недзелю Адвенту, час вельмі хутка набліжае нас да святаў Божага нараджэння, і тэксты святой літургіі штораз больш моцна кажуць нам: радуйцеся. Мы пачулі сёння і ў першым чытанні, як прарок Сафонія кажа: радуйся, дачка Сіёну. Мы пачулі, як апостол Павел філіпінцам кажа: радуйцеся, заўсёды радуйцеся ў Пану, з радасцю ўзносьце свае малітвы, просьбы. І сапраўды вось гэта радасць сустрэчы з Богам напаўняе сэрца кожнага веруючага чалавека. Нягледзячы на тое, што мы перажываем розныя моманты, бывае і сумныя моманты, мы перажываем і раставанне з блізкімі нам людзьмі, мы перажываем, можа, розныя якія-небудзь перажыванні, жыццёвыя праблемы, але калі ёсць у нашым сэрцы месца для Бога, калі мы сустракаемся з Христом, то заўсёды ёсць нагода радавацца, і нас літургія заклікае: радуйцеся, бо Пан ёсць блізка, блізка ёсць ужо наш Збавіцель. Рыхтуючыся да святаў Божага нараджэння, да сустрэчы з Христом, мы таксама звяртаем увагу на падрыхтоўку габрэйскага народу до прыйсця Божага Сына. Мы перажываем Адвент кожны год, і ён трывае, а цяпер пытанне для дзетак: як доўга трывае Адвент? Колькі нядзель? Колькі? 4. Раз, два, 3, 4. А колькі свечак гарыць? А чаму так? Што не хватило ў іх газу в зажигалке зажечь ту астуш? Прыйдзе 3, так, 3 тыдні, 3 нядзелі Адвенту, на 4-ю будзе запален. Мы перажываем толькі 4 тыдні Адвенту, і это наша ўнутраная падрыхтоўка да свята Божага нараджэння.
Габрэі чакалі прыйсця Божага Сына, яны чакалі прыйсця Збавіцеля, але яны чакалі яго стагоддзямі. Бо, напрыклад, прарок Ісая жыў за 6 стагоддзяў, за 600 год да нараджэння Хрыста, і ён прадказваў яго прыход, і прадказваў, што трэба падрыхтаваць сваё сэрца на прыйсце Збавіцеля, на прыйсце Пана. Пророк Сафонія, это ўжо трошачку бліжэйшы перыяд до Езуса Хрыста, але таксама, калі ён кажа «радуйся, дачка Сіёну», але ён кажа, што трэба падрыхтавацца, і людзі стагоддзямі рыхтаваліся на гэтае прыйсце збаўцы. І вось калі з'яўляецца Ян Хрысціцель, ён жыве на пустыні, ён выдзяляецца з агульнага натоўпу, ён выдзяляецца сярод іншых людзей, бо апранае скуры нейкіх звяроў дзікіх, ён ходзіць па пустыне, жыве там, схаваўшыся ў нейкіх пячорах, скалах. Калі выходзіць, то пачынае прапаведаваць, і людзі ўбачылі ў ім прарока, але ён кажа, што ёсць мацнейшы ад мяне той, каму я недастоін развязаць ремешок на сандалі. Так мы это сёння пачулі. Але таксама людзі пытаюцца ў яго, што нам рабіць, як нам быць, каб сустрэцца з Хрыстом. Людзі шукаюць у яго нейкай парады, нейкага слова, і сёння мы пачулі, як з ім размаўляюць, перш за ўсё, мытнікі, жаўнеры, тыя людзі, якія, шчыра кажучы, на той час, тыя 2000 гадоў таму, лічыліся, што яны, можа, яны знешне і веруючыя людзі, але не надта яны там блізка стаяць да Пана Бога, бо ў той час мытнікі мелі доступ, як мы сёння сказалі бы, да кармушкі. Яны бралі пэўны падатак, але гэты падатак яны бралі, клалі афіцыйны, бралі неафіцыйны, у іх кішэні былі вялікія, у іх вопратка спецыяльная была пашыта, і там такія вялікія кішэні, але это сёння ў нас мужчыны носяць брюкі. А ў той час яны насілі доўгія такія вопраткі, пахожыя на сукенку, як ксяндзы носяць сутану, такое штосьці доўгае. Яны спецыяльна падшывалі там шмат кішэняў, каб можна было яшчэ дадаткова сабе штосьці з тых караванаў, якія праходзяць гандлёвымі шляхамі, можна было взяць. І таму так трошачку людзі іх недалюблівалі, лічылі, што яны не зусім сумленныя. І таму яны пытаюцца ў Яна Хрысціцеля, вот што нам зрабіць? Мы тоже хочам спаткацца з Езусам. Але што нам рабіць? І ён кажа ім вельмі сціплыя і простыя словы: рабіце тое, што вы павінны рабіць, не бярыце нічога, не патрабуйце таго, што понад тым, што вам дазволена, то есть жывіце згодна з сумленнем, сумленна выконвайце свае жыццёвыя абавязкі. Жаўнеры пытаюцца, а нам што рабіць? Бо ў нас па-рознаму, бо мы жаўнеры, мы ваюем, кожная вайна гэта сапраўды прыносіць вельмі шмат і слёз і ўсяго іншага. Але ён кажа ім таксама: не рабіце нікому крыўды, рабіце тое, што вы павінны рабіць, але сумленна выконвайце свае абавязкі. Мы бачым, што сапраўды ёсць пэўныя справы, на якія мы кажам, што Богу Богава, кесарю кесарева. Але ў гэтай сітуацыі сустрэчы з Богам, нашы зямныя людскія справы, яны неад'емна злучаныя са справамі Божымі. І каб мы убачылі Бога, каб мы сустрэліся з Хрыстом, трэба разабрацца перш за ўсё з нашымі штодзённымі справамі. І перш за ўсё сфарміраваць сумленне, якое будзе справядлівым, добрым, міласэрным, годным. Сумленне, якое будзе падказваць нам, што мы павінны рабіць дабро усім людзям, не рабіць нікому крыўды, зла. Калі нават мы кагосьці пакрыўдзілі, не трываць у гэтай крыўдзе, а ісці і прымірыцца з чалавекам. Памаліцца за таго чалавека, які пакрыўдзіў нас, і пастарацца як мага хутчэй прабачыць такога чалавека. Это цяжка, бо словы заўсёды прыгожыя, але рэчаіснасць яна трошачку іншая. Нам бывае цяжка, бывае так, што крыўда трывае гадамі, дзесяцігоддзямі. Бывае так, што нават і пробуем мы кагосьці прабачыць, але неяк не атрымліваецца это ў нас зрабіць, бо гэта ёсць праца, это працэс. І таму сапраўды выпрацаваць гэта сумленне ў сабе, это заданне чалавека тут на зямлі. Бо калі мы гэтага не зробім, то нам, на жаль, складана будзе убачыць Бога, убачыць і сустрэць Езуса Хрыста, які прыходзіць у гэты свет. Бо мы ведаем, што габрэйскі народ, ён стагоддзямі чакае прыйсця Збавіцеля. Людзі тлумачаць прарокаў, кожнае слова. Яны напісалі цэлыя талмуды
цэлыя кнігі, аграмадныя, можна сказаць, мы сёння многа тамоў, зборнікаў кніг, якія тлумачаць, якія распавядаюць, якім будзе гэты збавіцель, месія, якія будуць знакі, што можна будзе ўбачыць, што можна будзе пачуць. Але калі Езус прыйшоў у гэты свет, яго сустрэлі шматлікія натоўпы людзей, з якіх лишь невялікая частка пазнала ў ім Божага Сына. А іншыя, тады, калі Пілат выйшаў і пытаецца, ну што я маю зрабіць з гэтым народам, ну што я маю з ім зрабіць? Ён кажа, ой, укрыжуй ты яго хутчэй, укрыжуй, каб нам тут спакойна святы сустрэць. Яны не ўбачылі ў ім Божага Сына, таму што іх сэрца было закрыта, іх сэрца было прывязана да нейкіх іншых справаў, іншых рэчаў, так як сёння. Таксама у Яна Хрысціцеля таго ж пытаюцца, ну вот што нам, што мы павінны рабіць, каб сустрэць? Вот ты прапаведуеш, што прыходзіць збаўца. Ён нават кажа ім, што некаторыя павінны, можа, кардынальна, радыкальна змяніць штосьці ў сваім жыцці. Як ён кажа, хто мае 2 вопраткі, няхай аддасць таму, хто не мае, хто мае ежу, няхай зробіць тое самае. Радыкальна, кардынальна, але это, можа, мы не ўспрымаем так кардынальна, вот дакладна, дасловна, але мы это ўспрымаем у тым, што калі сэрца чалавека, напрыклад, моцна прывязана да справаў гэтага свету. Залежа, якая ў нас іерархія каштоўнасцяў, што мы ставім, якія прыярытэты ў жыцці, што ставім на першае месца. І сапраўды, Бог даў нам вельмі шмат. Бог даў нам пэўныя умовы жыцця, Бог даў нам і грошы, Бог даў нам вопратку, Бог даў нам ежу, можа, даў нам добрую кватэру, машыну, якая сёння ўжо з'яўляецца не столькі, як мы кажам, роскашу, колькі сродкам, каб пераехаць дзесьці. І чым далей, тым больш, можа, ёсць такіх рэчаў, якія чалавеку патрэбныя для рэалізацыі штодзённых такіх справаў. Але калі толькі гэтыя рэчы становяцца прыярытэтам, калі мы толькі на гэта пакладаем сваю надзею, то, на жаль, матэрыяльныя справы у нейкі момант яны закрыюць вочы нашыя на сустрэчу з Богам, бо ёсць справы духоўныя, ёсць справы міласэрныя, ёсць справы, з якімі трэба жыць. І таму Ян Хрысціцель кажа, што некаторым трэба перагледзець, можа, нават свае погляды, бо чалавек, хто мае 2 вопраткі, няхай аддасць таму, хто не мае, бо, можа, так, як Ян кажа, хто мае 2 вопраткі, ён, можа, мае іх і 8, але яны схаваныя, ужывае адну, а тыя 7, як у Плюшкіна, з літаратуры таго героя, яны могуць згніць і яны не патрэбны, але нікому не дам. Бывае і такое. Таму сапраўды, перш за ўсё, гэта фарміраванне свайго сумлення, якое будзе падказваць, што ёсць добрае, што ёсць дрэннае, якое будзе заахвочваць нас рабіць добрыя ўчынкі і не чакаць таго, што нам за іх хтосьці адудзячыць. Можа, гэта сумленне падкажа нам, што трэба прабачыць усім тым людзям, якія нас пакрыўдзілі, не чакаючы, што яны прыйдуць да нас з вялікім пакаяннем, што яны будуць прасіць у нас прабачэнне. Можа, гэта нашы родныя, блізкія, можа, гэта нашы браты, нашы сёстры, з якімі мы не падзялілі які-небудзь маёнтак, спадчыну ці штосьці яшчэ. А можа, проста у душы, у сэрцы прабачыць, памаліцца, і тады мы, можа, адчуем пэўную радасць сустрэчы з Богам. Бо сапраўды гэта сустрэча залежыць перш за ўсё ад нас, бо Бог зрабіў сваю справу. Ён прыйшоў у гэты свет, ён аддаў жыццё сваё да нашага збаўлення, ён уваскрос з памерлых, каб мы мелі гэтае жыццё, але іншыя рэчы ён пакідае нам. Мы самі гэта робім. Мы рыхтуемся да святаў Божага нараджэння, і мы ведаем, што заўсёды в нашых храмах ужо ёсць традыцыя в касцёлах альбо перад касцёламі. Ёсць так званыя батлейкі. Робіцца успамін батлеемскай сцэны, той батлеемскі хлеў, у якім ёсць жывёлы, ёсць Марыя, Юзаф, ёсць жолаб, у якім ляжыць маленькае дзіцятка, і гэта нам нагадвае сцэну з Божага нараджэння. А у адной з парафій, не так далёка адсюль, но это ўжо было больш, чым 25 год таму, я яшчэ ў семінарыі навучаўся, я памятаю эту гісторыю добра, і мне вельмі спадабалася пазней інтэрпрэтацыя гэтай гісторыі. Ксёндз вырашыў зрабіць трошачку такі жлобак па-іншаму ў сваёй парафіі, і зрабілі все традыцыйныя фігуркі, все паставілі, акрамя фігуркі маленькага дзіцяткі Езуса. І там быў напісан плакат, які людзі павінныя былі прачытаць, зразумець, навяртацца і так далей. Ну і на тым плакаце была такая парафраза Адама Міцкевіча. Было на польскай мове напісана.
zawsze będzie pusto w żłobie, jeżeli Chrystus nie zrodzi się w tobie. No, będzie pustym гэты żолоб, даремным, калі не будзе Христа ў сэрцы. Людзі прыходзілі, там чыталі, нешта там напісана, хто разумее, хто не, але Езуса няма, свята прыйшло, як это так? І пакуль ксёндз адпраўляў эту імшу, людзі паглядзелі, што забылі дзіцятка пакласці, шукалі, паглядзелі, можа, дзе так ляжыць, не ляжыць. Адна жанчына збегала дадому, прынесла куклу, нармальную ляльку, яны яе апеленалі нейкай хусткай і паклалі. І калі сканчылася імша, ксёндз выходзіць, там ляжыць дзіцятка. І інтэрпрэтацыя была такая, што нават калі святар не дапускае, то Езус все роўна народзіцца, бо ад чалавека ўсё залежыць. І калі я хачу, каб Езус нарадзіўся, ён народзіцца, мы прынясём, і будзе ў нас парадак. Мы так потом, я кажу, эта інтэрпрэтацыя мне вельмі спадабалась, што все-таки мы настаім, і будзе ў нас нараджэнне. Таксама і тут, калі мы хочам, жадаем, то Христос нарадзіцца ў нашым сэрцы. Ён прыйдзе туды. Бо ён заўсёды ёсць, і ён пакідае толькі нам гэты шанец, гэты крок, і таму это залежыць і ад нашага жадання, і ад таго, што мы сёння разважаем, от этого нашего такого фарміравання добрага, адпаведнага сумлення, пра якое сёння кажа Іян Хрысціцель, якое павінна стаць тым чыннікам, які падрыхтуе нас на тое, што мы ўбачым, заўважым прыходзячага Хрыста. Это і наша малітва, якую мы здзяйсняем, і святыя сакраманты, у якіх мы ўдзельнічаем. У гэтай святыні сёння адбудзецца вот эта дедыкацыя, прысвячэнне гэтага храма, прысвячэнне алтара, бо ёсць пэўныя этапы. Кансакрацыя – это ўжо апошняе, калі ідзе намашчэнне сцен, калі ўжо святыня змяняе, увогуле будынак змяняе свой статус, а пасвячэнне – это таксама пэўны абрад, які папярэднічае. Таму сёння мы як бы на палавіне шляху і ўжо рыхтуемся до кансакрацыі. У вас толькі тыдзень таму быў біскуп Юзеф, наш арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, які ўдзяляў святарскія пасвячэнні айцу Владу. І пазней мы дамовілі, што ўжо я прыеду для гэтага абраду, і таму мы разам можам з вамі памаліцца, здзейсніць это прысвячэнне. Але святыня, яна заўсёды адкрыта, і яна заўсёды чакае чалавека. Бо святыня – это не проста сцены, якія прысвечаны Богу, і все, яны пустыя. Святыня – это перш за ўсё дом, у якім ёсць магчымасць сустрэцца з Христом, жывым, сапраўдным, любячым. І Христос, які чакае нас. Нават зараз, калі ёсць эпідэмія, я нават па сабе звярну ўвагу, я заўсёды хожу в маске, а тут неяк так разгубіўся, што нават забыл маску адзець перад пачаткам імшы. А можа лепей, то мы так з вамі ўбачым, бо ёсць сацыяльная дыстанцыя. Але можа зараз, калі ёсць эта пандемія, мы не заўсёды можам прыйсці в храм. Бывае, што мы трошачку, можа, і хварэем, і не можам. Можа, так троху хтосьці не хоча захварэць, можа, трошачку так пабаіваецца. Але можна прыйсці ў той час, калі няма большай колькасці людзей, але заўсёды прыйсці, завітаць, не праходзіць міма, памаліцца, укленчыць перад Езусам Христом. Так, як мы пачулі сёння, як кажа нам апостол Павел, што ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і мальбе з удзячнасцю адкрывайце вашыя просьбы Богу. І паводле гэтых слоў апостола Паўла будзем прыходзіць і ў малітве, ў мальбе адкрываць свае просьбы, тое, што ёсць найбольш глыбока ў нашым сэрцы. І ён пачуе нас, ён прыйдзе да нас, мы сустрэнемся з ім, але гэта все залежыць ад нас. Ці мы сапраўды падкладзём гэтую ляльку ў той жлобак і зробім так, што Божае нараджэнне пры любой пагодзе адбудзецца, пры любым надвор'і. Таксама это і пра наша сэрца, пра нашу душу, і няхай Христос, які надыходзіць, заўсёды будзе для нас радасцю, палёгкай, суцяшэннем у кожнай жыццёвай сітуацыі, з якой мы сустракаемся. Бо помнім, што Ён зрабіў абсалютна всё. І сказаў: «Вось моя далонь, я працягваю яе табе. Калі хочаш быць збаўлены, прыйдзі, і я цябе збаўлю». Але вот тут ключавое слово «калі хочаш». І гэта слово скіраванае да кожнага з нас. Амен. І цяпер вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога,
І зараз у нашай супольнай малітве папросім Бога, каб Ён асвяціў і благаславіў гэты алтар, на якім здзейсняецца найсвяцейшая Эўхарыстыя. Услухаемся ў словы гэтай малітвы. Благаслаўлёны Ты, Божа, бо прыняў ахвяру, якую Христус прынёс на алтары крыжа дзеля збаўлення чалавецтва. Ты з айцоўскай любоўю збіраеш свой народ каля стала Пана, каб ён здзейсняў успамін гэтай ахвяры. Глянь, Пане, на гэты алтар, падрыхтаваны для цэлебрацыі Тваіх таямніц. Няхай ён будзе месцам праслаўлення і падзякі, алтаром, каля якога мы будзем здзейсняць святыя абрады ахвяры Хрыста, сталом, на якім будзем ламаць хлеб жыцця і піць з келіха, што нас яднае. Няхай ён будзе крыніцай, з якой выцякае вада, што дае збаўленне. Учыні, каб мы, прыступаючы да Хрыста, жывога каменя, узрасталі ў ім, як святая скінія, а на алтары нашых сэрцаў, дзеля Тваёй хвалы, складалі прыемную Табе ахвяру святога жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. І зараз адбудзецца акаджэнне алтара. І зараз, у гэтую хвіліну, калі пакуль алтар апранаецца ў новую вопратку, брат Кусташ, отец Андрей, прачытае нам дэкрэты на лацінскай і беларускай мовах аб тым, што мы толькі што з вами здзейснілі. Episcopus Georgius Kasabucki, decretum. De benedictione ecclesia parochialis in honorem Sancti Pii in Maladieczna, archidiocesis Mincensis Latinorum et Mohilovensis Latinorum, in laudem et honorem Sanctissima Trinitatis, in bonum unus, unius Sancte Catholicae et Apostolicae Ecclesiae, in unitate cum Sanctissima Dei Genetrice. Anno 2000 viginti unus, a navitate Domini nostri Iesu Christi, die 12 mensis decembris, nono anno pontificatus Romani Pontificis Francisci, ego episcopus auxiliaris archidiocesis Mincensis Latinorum et Mohilovensis Latinorum, Georgius Kasabucki, participantibus presbyteris et Christe fidelibus populi Dei, benedixi hanc ecclesiam in honorem Sancti Pii, celebrant laudes Domini in istam ecclesiam parochialem credentes in Maladieczna et visitantes. Sit testimonium resurrectionis religiose vitae et
adjuvet populum Christianum, in perpetuum augmentum fidei, spei et caritatis atque Christiani testimonii, servet istam ecclesiam cause unitatis ecclesiae, benedicat Deus per intercessionem Mariae omnibus qui instanter oraverunt, consilio opibusque hanc parochialem ecclesiam reficendam enixe curaverunt. Excellentissimus Dominus Georgius Casabutski, Episcopus auxiliaris Archidiocesis Minstensis Latinorum et Mohilovensis Latinorum. Biskup Юрий Касабуцький, декрет. Об благословлении парафіального костела у гонор святого Пия у Молодечно-Минско-Могилевской архидиецезии. На хвалу и гонор Найсвятейшей Тройцы, для добра одиного, святого, католицкого и апостольского костела, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, у 2021 году от народження Пана нашего Иисуса Христа, 12 снежня, у 9 году понтификату Папы Францишка, я, допоможный бискуп Минско-Могилевской архидиецезии Юрий Касабуцкий, при уделе пресбитеров и христианских верников народа Божьего благословил гэты костел у гонор святого Пия. Нехай у гэтым парафіальным костеле верники и гостю молодечно отдают хвалу Пану. Нехай гэта будзе сведчаннем у воскресення и дапаможа христианскому народу увековечивать рост веры, надеи, любови и христианского сведчання. Нехай гэты костел служыць справе адзінства паўсюднага костела. Нехай Бог праз заступніцтва Марыі благословіць усіх, хто шчыра маліўся і паспрыяў будове гэтай парафіяльнай святыні. 12 снежня 2021 года. Браво айцу Андрею, асабліва за лацінскі варыянт тэксту. Бо заўсёды мы яшчэ так трошачку між сабою жартуем, што мы умеем чытаць па латыні, мы умеем, вучым усе гэтыя умовы і ўсё, але бывае так, што калі чытаеш тэкст, і раптам раз, а ў тэксце лічбамі напісана, а не словамі. І бывае так разгубішся. Таму дзякуй, отец Андрей, гонар вам, не разгубіўся ні разу, прачытаў весь тэкст, все словы, і сапраўды гэта на хвалу Божую, нехай будзе так, назаўсёды, а святы айцец Піо нехай усім нам выпрошвае патрэбныя ласкі з нябеснага валадарства. І адзначаючы сёння свята благаслаўлення нашага касцёла, узнясём да ўсемагутнага Бога нашыя удзячныя малітвы. Молімся, каб касцёл, які заснаваў Езус Христус, заўсёды абвяшчаў Божую хвалу сярод усіх народаў. Цябе просім. Молімся за нашых духоўных пастыраў, каб яны цешыліся шчодрым Божым благаслаўленнем і багатым дарам ягонай ласкі. Цябе просім. Дзякуючы Богу за 25 год святарскага служэння, молімся аб неабходных ласках, дарах Духа Святога і ўзрастанні ў святасці для ксяндза біскупа Юрыя. Цябе просім. Молімся, каб усе вызнаўцы Христовага касцёла верна выконвалі абавязкі свайго хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молімся за тых, хто садзейнічаў будаўніцтву нашай святыні, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе за сваю працу. Цябе просім. Дзякуючы за дар жыцця, молімся аб Божым благаслаўленні, патрабных ласках, заступніцтве Маці Божай для Артёма і Аксаны з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы шанавалі сваю святыню і клапаціліся пра яе стан. Цябе просім.
Всемагутны вечны Божа, які ўсіх людзей заклікаеш да святасці, выслухай малітвы свайго касцёла і дапамажы нам жыць згодна з нашым хрысціянскім пакліканнем. Праз Хрыста, Пана нашага. Хай нас заповнить ласка Твоя, наградися, Дух Святий для нас. Хай нас заповнить ласка Твоя, наградися, Дух Святий до нас. Хай нас заповнить ласка Твоя, наградися, Дух Святий до нас. Хай нас заповнить ласка Твоя, наградися, Дух Святий до нас. Хай нас заповнить ласка Твоя, наградися, Дух Святий до нас. Хай нас заповнить ласка Твоя, наградися, Дух Святий до Хай нас заповнить ласка Твоя, наградися, Дух Святий до нас. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Дозволь нам, Пане, з отданим серцем складать Тебе нашу ахвяру, у якой исполняется евхаристичная таямница, и дай, каб яна здійснила у нас плен Твоего збавлення, праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Сапраўды годнага
свято и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складали подяку. Пане святый Ойча, всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он при першим своим присті с покорою принявши тело, виконав Твой спрадвечный наказ и нам открыл шлях до вечного збавлення. И Он изнов придя у зянні Своєї слави, каб дать нам обіцяные дары, яких мы у чуванні з надеяй чекаем. Тому з аньолами, арханьолами, з усіми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом з ими ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повні як хвали Твоєї, насана на вишиня, насана на вишиня, насана на вишиня, насана на вишиня. Благословленный той, кто приходит у имя Пана, насана на вишиня, насана на вишиня, насана на вишиня, насана на вишиня. Сапраўды Божа, Ты святы, и справедливо хвалить Тебе ўсё Твое створение, бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцою Духа Святого, Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу складаў имени Твоему чистую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Obwieszczajem śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznają Twoją woskresenie i czekają Twoją przyjścia chwale. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым айцом Піо, святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, біскупам нашым Юрыем і ўсімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто у ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя, Своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и
Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. У духу взаємної любові, у духу той радості, про яку ми сьогодні почули у Божому Слові, передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, подари нам супокоє. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как Ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Корпус Христи, кустодия, Матвита, Мадар.
Славім Тебе у щасті, у негодах славім, славім сповні серця кожний час. Коли могли спас нас любовь и Твоей мост безмежную, то навеки прославили Тебя. Все живое, все живое, все живое, славить Господа. Все живое, все живое, славить Господа. Небо и ангелы разом себе славят, радость безупинно прославлять. И земля так само разом со створением хочет Твою славу обвящать. Коли могли спаслать любовь и Твоей мост безмежную, то навеки прославили Тебя. Все живое, все живое, славить Господа. Все живое, славить Господа. Молимся, просим Тебе, літостивый Божа, каб моцаю гэтага небеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Вельмі пастараюся коротко сказаць аб'явы. Першую чаргу хочу ўсім падзякаваць за гэтую урачыстасць, падзякаваць ксяндзу біскупу, падзякаваць усім вам, тыя, хто прычыніліся. Дзякуем таксама хору, які на мінулым тыдні прыгатаваў і спяваў акафіст. Дзякую усім вам. Нагадваем, што на працягу ўсяго месяца адвента, пачынаючы ад панядзелка да суботы ў 6:15 мы працягваем спяваць гадзінкі аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі. У 6:45 ёсць так званая святая імша раратня. Дзяцей асабліва чакаем на раратах у сераду і пятніцу. І распачаўся другі тур выбараў у нашу парафіяльную раду. У закрыстай парафіяльнай краме знаходзяцца бюлетэні з імёнамі кандыдатаў, якіх мы выбралі ў першым туры галасавання. У бюлетэні трэба пазначыць ад 1 да 12 кандыдатаў, якія, на вашу думку, павінны ўваходзіць у склад парафіяльнай рады. Каб атрымаць гэты бюлетэнь, трэба пакінуць свой подпіс у пратаколе выбараў, а пазней гэты бюлетэнь можна кінуць вось у тую скарбонку, якая знаходзіцца напрыканцы касцёла. У сувязі з трываючай пандэміяй каранавірусу пастырскі візіт у нашай парафіі будзе адбывацца інакш, чым гэта было звычайна. Усіх, хто жадае прыняць нашых братоў з візітам, просім паведаміць у закрыстыя альбо парафіяльнай краме свае дадзеныя. Імя, прозвішча, дакладны адрес, актуальны нумар мабільнага тэлефону. Вялікая просьба зрабіць гэта да 1 студзеня, каб мы маглі зрабіць ужо дакладны таксама план гэтага пастырскага візіта.
22 снежня ў сераду пасля святой імшы о 18 гадзіне будзем упрыгожваць касцёл да ўрачыстасці Божага нараджэння. Вялікая таксама просьба усіх нашых парафіянаў далучыцца да гэтай справы, падысці 22 снежня пасля святой імшы о 18 гадзіне. Адвентавыя рэкалекцыі ў нашай парафіі пройдуць ад 19 до 21 снежня, і праводзіць іх будзе брат Олег Шэнда. Расклад рэкалекцыі можна знайсці на дошцы аб'яваў на нашым сайце. Таксама і ў групе Viber ёсць гэтыя дадзеныя будуць. Толькі скажу адно, што ў нядзелю святой імшы, як звычайна, у панядзелак і аўторак 6:45, 8:00 і 18, дадатковая імша 8 гадзіне. На гэтым тыдні мы будзем адзначаць у панядзелак успамін святой Люцыі, панны і мучаніцы, 14 снежня ў аўторак успамін святога Яна ад Крыжа, святара і доктара Касцёва, а 18 снежня ў нашу парафію на вячэрнюю святую імшу скауты прывязуць бэтлеемскі агонь, які можна будзе ўзяць у свае дамы, каб запаліць яго падчас вігілійнай вячэры. У нашай парафіяльнай крамы ўжо ёсць аплаткі на вігілійны стол. Таксама часу засталося не шмат. Падрыхтуйцеся, каб усе гэтыя дамашнія справы скончыць з імі ўжо перад святамі. Яшчэ раз хачу падзякаваць ксяндзу біскупу. Ведаеце, вось з міністрантамі, калі рыхтаваліся да гэтай урачыстасці, то кажу, што трэба будзе вось яшчэ раз біскуп прыедзе, бо ўжо тут быў у нас візіт. І для міністрантаў гэта заўсёды такі пэўны стрэс. Яны там адзін мяне так і пытаецца, падыходзіць, кажа, а хто? Я говорю, ну, ксёндз біскуп Юрый. А, это наш. Гэта не страшна. Таму вось жадаю вам, каб у вашым святарстве заўсёды было такое, што гэта наш. Людзі казалі так, каб сапраўды вось так, як вы зараз служыце, так, як зараз паслугуеце касцёлу. Яшчэ, калі ласка, брат Кусташ. Дастойны ўладыка, шаноўны ксёндз Юрый, біскуп наш, маладзечынскі, да. Я з нагоды таго, што на гэтым тыдні, на мінулым тыдні вы адзначалі 25годдзе вашага святарскага пасвячэння, хачу сёння узгадаць, што гэта нездарма ў трэцюю нядзелю адвенту, калі касцёл і Слова Божае запрашае нас да радасці, то хачу сказаць, што гэта радасць, яна з'яўляецца наступствам пахвалы Богу за вашае служэнне. Таму што на працягу гэтых гадоў так цяжка палічыць, сколькі было людзей, паяднаных з Богам у сакраменце пакаяння і паяднання. Колькі людзей адышло з гэтага свету насустрач прыходзячаму Пану, паяднанымі, з радаснымі. Колькі дзяцей, моладзі і дарослых прыняло сакрамент канфірмацыі. Колькі сапраўды людзей, дзякуючы вашым пропаведзям, наблізілася да Бога, знайшла свой шлях альбо знайшлі сэнс жыцця свайго. І так можна пералічаць бесканечна. Я са свайго боку скажу, што таксама меў нагоду убачыць ваше святарскае, шчырае, адкрытае сэрца, калі вы былі яшчэ пробышчам на Залатой Горцы, і вы нічога ад нас не хацелі ніколі, а заўсёды гасцінна прымалі ў сваім касцёле, каб мы, парафіяне Уруцкай парафіі святого Францішка і святого апостола Андрэя Леподе Мандзіча маглі там маліцца. Для нас гэта шмат значыць. І дзякуй вам за тое, што вы шчыра і аддана ўдзельнічаеце ў гэтым святарстве. І няхай Бог будзе праслаўлены ў Найсвяцейшай Тройцы праз ваше дзеянне, праз ваше служэнне, праз кожнае слово, кожны ўчынак, які вы здзяйсняеце. Няхай сапраўды яму будзе хвала, і вам вялікая падзяка за ваше адданае служэнне не толькі дыяцэзіі, але кожнаму, хто да вас звяртаецца. Няхай Бог вас шчыра благаславіць. Дастойны ўладыка, дарагія парафіяне, браты, я не планаваў нічога гаварыць, але мне даверылі такую маленькую місію. І адна наша парафіянка,
перад святой мшой перадала такі фотаздымак невялічкі, маленечкі, вы яго пазней разгледзіце. Тут вось на фотаздымку вы, калі вы былі яшчэ студэнтам семінарыі, вось ксёндз Эдмунд і ксёндз хіба, а гэта не ведаю хто. Ну вы пазней распазнаеце. Я просто выконваю сваю місію, а другая місія гэта таксама для вас падарунак, наша мануфактура Сакрис Вестибус першы раз у сваім жыцці пашыла мітру. Вось шылі мы арнаты і шыем і розныя іншыя рэчы. Мітра гэта першы наш твор, і мы маем гонар, што можам падарыць яе для вас на ваш юбілей святарства. Зараз паглядзім, ці падыдзе. Падышла? Як па мне, сшытая. Дзякуй вам за гэтае супольнае святкаванне. Ваш дэвіз вашага біскупскага служэння гучыць «Манere in Christo», значыць «трываць у Хрысце». І сапраўды ваш прыклад для кожнага з нас з'яўляецца вось такім натхненнем і заклікам до таго, каб маглі ўсе трываць у Хрысце. Вы сказалі яшчэ пра тое, што благаслаўленне Касцёла з'яўляецца такой паловай нашага шляху да кансакрацыі. Мы спадзяёмся, што вось гэтая другая палова прабяжыць хутчэй, чым 20 гадоў. І спадзяёмся, што дзякуючы вашай малітве і вашаму благаслаўленню мы закончым гэтую святыню, каб яна сапраўды служыла на карысць Богу і людзям. Зараз нашы дзеці. Ваша экселенцыя, шаноўны ксёндз-біскуп Юрый. Сёння разам з намі ў гэтай святыні мы молімся і падзяляем вашу радасць, бо 25 гадоў таму вы даручылі сваё жыццё Езусу. Езусу, які паклікаў вас з нашай зямлі, з нашага горада, каб дапамагаць Богу, лавіць людзей, ратаваць іх душы. Для таго, каб ратаваць душы людзей, вам, напэўна, неаднойчы даводзілася хадзіць па вадзе. І вы добра ведаеце, як жа гэта няпроста. Таму сёння жадаем вам адвагі, каб хадзіць па вадзе, жадаем нястомнага айцоўскага сэрца, якое заўсёды шукае галодных, каб накарміць іх Божым словам і Божым целам. Прыміце ж удар ад дзяцей нашай парафіі гэтую песню.
Дякую щиро за все гэтыя словы. Можа, яшчэ так я два словцы. Можна яшчэ не стамілись? Не, ну то так скажете, не, ну вы ж не скажете, что стаміліся, ну але стаміліся, я разумею. Я хочу падзякаваць деткам за эту классную такі спеў, за это показывали гэты спеў. Нездарма я теперь разумею, чаму Езус Христос сказаў сваім апосталам: «Дазвольце дзецям прыйсці да мяне». Бо сапраўды яны вносяць эту радасць у праслаўленне Божае, і я жадаю, каб гэта радасць была поўнай і сапраўднай. І сапраўды я узгадваю, як 25 гадоў таму ішоў гэты шлях, калі паглядзеў на гэты фотаздымак, то там не пазнаць, там ксёндз пралат Эдмунд такі кучеравы, там я такі, що кучеравы з цёмным колерам волосся, то аж прямо не пазнаць, хто там ёсць. Ксёндз Сергей Бараўнёў, такі ще зусім молоденьким і ў семінарії навучаліся, і штосьці нейкае мерапрыемства. Было это сапраўды цікавыя такія здымкі, это цікавы кавалачак гісторыі. Памятаю, як была першая імша ў касцёле святога Юзафа. Был мороз, холод, ветер, снег, а сёння наадварот амаль што сонейка толькі не свеціць. Але у Бога усе надвор'і добрыя. Хачу падзякаваць усім жыхарам нашага горада, усім людзям, з якімі я сустракаўся і з якімі мы разам ідём да неба. Бо сапраўды Христос з'яўляецца нашым братам, сябрам, панам, які нас вядзе, які нас кахае. І галоўнае, каб мы сапраўды заставаліся з Богам у сваім сэрцы. Як у пэўнай гісторыі, якая распавядае пра хлопчыка, які маліўся і прасіў, каб на Божае нараджэнне пад ёлкай ён атрымаў, і кажа: «Боже, вот такую-то машинку, такой-то марки, такой-то вот колеру, вот там X6 там и что-то такое, вот она повинна, вот коли я ее атрымаю, то ты будешь перший, кого я покатаю на этой машинке». И он атрымаў эту машинку. И он эту машинку взял с собой, уже все, он ее не покине. И пришли в костел, тата, мама, и он ему показывали ту же батлейку, там все, он поглядел уважливо. Потом, покуль отвернулись, покуль помолились, глядят, что у батлейки зникла дзіцятка Езус, нема дзіцяткі. Что сталося? Глядзець, что этот малыш посадил дзіцятку ў машину и повез по костелу. Каже: «А я обещал, то я выконваю». И я так Езуса як посадил у машинку свайго жыцця, так мы едем разом. И я жадаю, каб мы сапраўды выконвалі свае абяцанні перад Богом, а ён заўсёды выканае тое, што мы ад яго прагнем, хочам, але галоўнае, што Бог любіць нас, благословляе нас і дае нам усе патрэбныя ласкі. Ну, сёння таксама у нас мы ўзгадваем пэўныя справы. Отец Андрей узгадаў, што мы працавалі разам на Залатой Горцы. Так, мы некалькі гадоў працавалі пад адным дахам, як мы кажам, ну і нават ні разу хіба што і не пабіліся. Нават такая мне думка прыйшла, што мы разам папрацавалі столькі гадоў, што перад маім прыездам отец Андрей бараду збрыў. Бы падобныя. А мы с отцом Андреем, с другим, не працавалі пад адным дахам так доўга, таму ён гадаваў бараду. Это сапраўды такая радасць, калі мы можам быць разам ісці ў адным напрамку і прапаведаваць Слова Божае, прапаведаваць Хрыста. Я дзякую ўсім за супольную малітву, дзякую міністрантам за цудоўнае служэнне. Ну, я спадзяюся, што стрэс уже прайшоў. Ну і трошку так усміхнулись, стресс прайшоў. Я думаю, што это самае галоўнае. Я дзякую хору, які так прыгожа спяваў, які падрыхтаваў гэтыя спевы. Я цяпер разумею, чаму так парою святары часам памыляюцца на пачатку імшы. Калі кажуць: «Хвала на вышынях хору». Бо хор стаіць на вышынях і сваім цудоўным спевам такую стварае спецыяльную добрую атмасферу, паводле таго, як казаў святы Бенедыкт з Нурсіі: «Quis cantat bis orat». Хто спявае, той падвойна просіць. Да, я думаю, што вашай малітвай, што вы падвойна прасілі, але вы падзеліцеся гэтым і з усімі намі. І эта просьба наша дойдзе да Бога. Жадаю ўсім добрага настрою, жадаю ўсім сёння добрай паловы дня наступнай, пражыць яе ў згодзе, любові, у пэўнай такой Божай радасці, памятаючы, што сапраўды Бог нас любіць, і гэта нагода да радасці і да падрыхтоўкі нашых сэрцаў на свята яго нараджэння. І цяпер прыміце Божае благаслаўленне. Яшчэ на канец імшы я папрашу, каб хтосьці з міністрантаў далі
такі памятны абразічак маленькі, бо мне хтосьці паказваў, што ёсць абразік з маёй прыміцыі першай святой імшы, некаторыя людзі захавалі такой вот на памяць, які падпісаны. Я кажу, мне аж самому было цікава яго паглядзець, убачыць, і вось ёсць такі ўжо абразік. 25 гадоў прайшло з той пары, таксама на памяць аб сённяшняй урачыстасці можна будзе атрымаць. Хтосьці з міністрантаў в том чемодане, дзе пастарал лежаў, а ўжо прынеслі, добра. А цяпер прыміце благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша ў імені Пана. Всемагутны і міласэрны Бог дае нам ласку, дзякуючы якой мы з вераю успамінаем прыйсце на свет Яго Сына і чакаем Яго прыйсця ў славе. Няхай Ён асвеціць вас святлом прыходзячага збаўцы і адорыць Яго благаслаўленнем. Няхай у зямным жыцці Бог дасць вам трываласцю веры, радасцю надзеі і плён у справах міласэрнасці. Мы радуемся прыйсцю нашага адкупіцеля ў чалавечым целе. Няхай Ён адорыць вас вечным жыццём, калі зноў прыйдзе ў славе. Няхай усіх вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Няхай будзе праслаўлёны